Княжанне Вітаўта лічаць усе летапісцы росквітам княства літоўскага, нашага краю, і называюць той век залатым. Менавіта за Вітаўтам беларуска-літоўская дзяржава стала найбуйнейшаю ў Европе. Але цяжкім і пакручыстым быў ягоны шлях да вялікага пасаду, славы і велічы. Велікакняжскай уладзе папярэднічала доўгая і ўпартая барацьба з Ягайлам. Яе ахвяру ў тым ліку і стаў Кейстут, бацька Вітаўта, забіты на загад Ягайлы. Сам жа Вітаўт здолеў пазбегнуць смерці ды хутка, заручыўшыся падтрыманнем тэўтонаў, зноў выказаў свае правы на віленскі пасад. Востравскае пагадненне 1392 года паклала канец барацьбе паміж стрыечнымі братамі. Улада вялікім княстве пажыццёва перадавалася Вітаўту. Як адзначаецца ў летапісе, у княжанню ягонаму рада была ўся зямля літоўская. Таленавіты стратэг і дыпламат, Вітаўт разумеў, наколькі незадаволеныя крэўскім актам велікакняжскія магнаты. Адчуўшы трываласць свайго становішча, вялікі князь вырашае пайсці на канфлікт з Польшчаю. Падставаю стаў ліст каралевы Ядвігі, у якім яна патрабавала даніну з земляў Літвы, нібы падараваных ёй Ягайлам. Абурэнне баяраў беларускіх і украінскіх земляў было вялікім. Яны абвяшчаюць Вітаўта сваім каралём. Адначасова Вітаў таемна дамаўляецца о падтрыманні з нямецкім ордэнам. Але ўсе далекасяжныя стратэгічныя планы вялікага князя перакрэсліла нечаканая параза ад татараў. Летапісы сведчаць, што Вітаўт рыхтаваўся да вялікага паходу супраць Залатой Арды. Ён прымае апальнага хана Тахтамыша, заручаецца падтрыманнем Польшы і прускага ордэну. Аб'яднаныя сілы рушаць на поўдзень. Аднак 12 жніўня 1399 года каля рэчкі Ворсклы татарскае войска ушчэнт разбівае сілы Вітаўта. Трагічная бітва 8 жніўня 1399 года на Ворскле, у якой палеглі тысячы і тысячы лепшых воінаў з вялікага княства, а самае страшнае – дзесяткі князёў. Толькі па вызначаных звестках іх палегла там не менш за 16, у тым ліку Андрэй Полацкі, Дмітрый Бранскі, Баброк Валынскі, Глеб Смаленскі. Все гэта страшна аслабіла пазіцыі Вітаўта, і ён мусіў змяніць вектар сваёй знешнепалітычнай актыўнасці, адмовіцца ад плана усталявання сваёй гегемоніі ў ўсходняй Европе і павярнуцца да Ягайлы, зноў шукаць уніі ці падтрымкі ў Ягайлы. Пасля гэтага трэба было думаць не аб новым канфлікце з Ягайлам, а аб умацаванні Хаўрусу з ім. У студзені 1401 года у Вільні быў падпісаны новы акт, які замацоўваў унію з польскім каралеўствам, вядомы як Віленска-Радамскі. Праўда, дзякуючы сумесным дзеянням, аб'яднаныя войскі вялікага княства і Польшчы ў 1410 годзе атрымаюць гістарычную перамогу над крыжакамі ў бітве пад Грунвальдам. Выкарыстоўваючы замацаваны дынастычным шлюбам Хаўрус з Масквою, Вітаўт працягвае пашыраць свой уплыў на ўсходнія землі. У 1404 годзе у склад вялікага княства уваходзіць Смаленск. У 1420-х годах вялікае княства літоўскае дасягае свайго росквіту. Яго межы прасціраюцца ад Пскова да Чорнага мора, ад Курску да Галіцыі. Нашая дзяржава мае трывалыя дыпламатычныя дачыненні літаральна з усімі заходнееўрапейскімі краінамі, а таксама Асманскую Турцыяй, Крымскім ханствам і Масквою. Пад пратэктаратам вялікага князя знаходзіцца Вялікі Новград, Пскоў і Разань. Мне здаецца, трэба адзначыць адну цікавую дэталь у дзейнасці Вітаўта,
якая не часта адзначаецца. Справа ў тым, што Вітаўт адным з першых уладароў Еўропы правёў цэнтралізацыю дзяржавы. Прыблізна той самы час, калі яна, напрыклад, праходзіла ў Францыі, калі французскія каралі збіралі землі розныя ў адзінай цэнтралізаванай дзяржаве, Вітаўт гэта зрабіў у нас. У канцы 14 стагоддзя, пачатку 15 стагоддзя ён памяняў удзельных князёў на сваіх намеснікаў. Удзельныя князі, якія валодалі вялікімі усходнеславянскімі княствамі, маглі супернічаць на роўных з вялікім князем і па праву паходжання ад Гедымінавічаў маглі прэтэндаваць на верхоўную ўладу. Вітаўт каго змяніў, каго звёў, нехта памёр пры таямнічых абставінах. На іх месца пасадзіў велікакняцкіх намеснікаў, і дзяржава набыла цэнтралізаваную форму, што дапамагло ёй стаць гегемонам ва ўсходняй Еўропе. Для гегемоніі ва ўсходняй Еўропе не стае толькі аднаго – каралеўскай кароны. І вось дамовы з гегемонтам люксембургскім, імператарам Святой Рымскай імперыі, дасягнуты. Госці, у тым ліку Ягайла, прадстаўнікі многіх еўрапейскіх краінаў ужо з'ехаліся ў Вільню. Але імператарскіх паслоў, што везлі карону, затрымалі ў Польшчы. Сам Ягайла быў не супраць каранацыі Вітаўта, але яго рада, паны малапольскія, былі катэгарычна супраць гэтага, таму што каранаванне Вітаўта паклала канец на даўняй праграме інкарпарацыі Вялікага княства Літоўскага ў склад польскай кароны. Таму малапольскія паны, магнаты арганізавалі сапраўдную блакаду межаў Вялікага княства Літоўскага, каб не прапусціць пасольства з Вены ад імператара Жагімонта ў Вільню, дзе яго чакаў Вітаўт. На жаль, смерць Вітаўта назаўсёды перакрэсліла шансы ператварыць Вялікае княства Літоўскае у каралеўства, у суверэнны суб'ект еўрапейскай палітыкі. Так, не дачакаўшыся каралеўскія кароны, 27 кастрычніка 1430 года Вітаўт памірае ў сваёй рэзідэнцыі ў Троках. Вітаўт здолеў з балтаславянскай канфедэрацыі зрабіць моцную цэнтралізаваную дзяржаву. Пры ім княства стала вялікім не толькі паводле назвы, а і паводле той ролі, якую адыгрывала ў жыцці тагачаснай Еўропы. І цяжка нават уявіць, як склаўся б лёс нашай краіны, калі б Вялікае княства ўсё ж такі ператварылася ў літоўскае каралеўства.